Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Нарэшце да нас, можна сказаць, адразу з самалёта і ў студыю завітала шаноўная даследчыца эканамічнага факультэта Варшаўскага універсітэта, і я не ўдакладніў, но спадзяюся, што по-ранейшаму прафесарка кафедры дзяржаўнага кіравання Флоридского Атлантычнага універсітэта, а гэта Майами, ЗША. Вось яна толькі што з універсітэта, з Майами адразу да нас. Сяброўка Рады БНР Паліна Прысмакова. Добрый дзень, спадарыня Паліна. Вітаю, Зміцер. Ці правильно сказал спадарыня прафесарка? Ну, гэта як вы уже хочаце сабе. Вот бачыце, вот што значыцца дэмакратыя, ўжо в прынцыпе такая з магутнымі нейкімі каранямі, што можна як хочаш звяртацца, за што дзякуй. Спадарыня Паліна, вы патлумачце, калі ласка, мы зараз з вами сабраліся абмеркаваць вашую працу, вашую кнігу, якую нарэшце я чуў пра яе як мінімум гады 2, што вы плануеце такую працу грунтоўную зрабіць. Вось нарэшце мы пакуль не можам вам яе паказаць, не паспела спадарыня Паліна забраць яе у выдавецтве, але тым не менш, вось гэтая грунтоўная праца трох старонкаў на 300 старонкаў з графікай і рэпрадукцыямі называецца «Асновы дзяржаўнага кіравання, стварэнне навыкаў і інстытутаў». І перш мы больш там да таких сур'ёзныя тэмы закранем, можа быць, найперш такую галоўную тэму. Скажыце, калі ласка, вось мы зараз у такой сітуацыі, калі ў нас няма сваёй краіны, няма сваёй дзяржавы, няма тых інстытуцыяў, дзеля кіравання якімі мы маглі бы тут, дзякуючы вашай кнізе ў тым ліку, рыхтавацца. Ці час для такой грунтоўнай працы? Дзякуй. Грунтоўная праца, як мы ведаем, за адну ноч не ствараецца, і лепш, каб яна была і мелася ў наяўнасці, калі нас патрэбіцца, чым калі яна патрэбная, а ў нас там 2 брашуры перакладзеныя з ангельскай, калі ёсць. О, выдатная фраза. Я вот параю спадару Лябедзьку вось гэта запомніць, запісаць сабе, і калі ў яго чарговы раз будуць пісацца, навошта вы зараз нам чарговую там праект Канстытуцыі рыхтуеце, цытаваць спадарню Паліну. Так, вось, таму як бы праца гэта грунтоўная, патрэбная, і нейкі час пэўны і іх взяло напісаць, але наконт інстытуцыі ўсё ж такі, секунду, ерунда тэхнічная. Выключила гук, але не будильник, бо в моем пора прачынацца. Вось, і праца, правильно, мы пра яе размаўлялі ўжо 2 гады, і, шчыра кажучы, сама кніга напісана ўжо цэлы год як. Вось, але кніга пра бюракраты, яе выдавецтва дакладна паказвае бюракратыю практыцы, як за год пасля таго, як праца напісаная, і ўсё яшчэ памацаць мы як бы нічога не можам. Вось, так што яна год, навуковае выданне выдаецца Варшаўскім універсітэтам. Па-першае, яе чыталі рэцэнзенты, розныя там прафесары, эканамісты, якія некаторыя ананімовыя, некаторыя падпісаліся сваім імём, якія як бы ставілі сваю ацэнку гэтай працы, і як бы ці я там проста села нешта прыдумала пад пальмай, ці ўсё ж такі гэта можна даваць людзям, і асабліва як навуковы прадмет, правда? Ну як бы фантастыку там можна дазволіць сілу фантазіі і напрыдумляць што заўгодна. Вось, гэты рэцэнзіі занялі пэўны час, пасля натуральна всякія рэдакцыі, і таму я спадзяюся і не спадзяюся, што дакладна кніга выйдзе вось цягам гэта месяцу, а ўжо у канцы чэрвеня і ліпеня будзе серыя прэзентацый тут у Варшаве, будзе цэлы інтэрактыў на тутака, вось наконт гэтай кнігі, і яшчэ будзе вялікая прэзентацыя ў Вільні. Гэта з такіх вялікіх буйных падзеяў, таму ўсіх запрашаю, сачыць і дакладныя даты ведаць, і напэўна там будзем яшчэ пра дэталі абмяркоўваць. Мы, безумоўна, будзем анансаваць такія сустрэчы і прэзентацыі офлайн, якія будуць адбывацца. Але, спадарыня Паліна, вы, калі так мне прэзентавалі сваю вось гэтую кнігу, сваю гэтую працу, вы напісалі: простай мовай і для людзей, мэтавая аўдыторыя, загадчыкі тралейбуснага дэпо і гэтак далей. А што вось сапраўды любога фактычна можна у тым ліку і дзякуючы вашай кнізе навучыць дзяржаўнаму кіраванню, ну падрыхтаваць фактычна чалавека, каб ён кіраваў нават не калгасам,
нават не заводам, а ну я не знаю, міністэрствам фінансаў ці там я не ведаю там ва ўрадзе працаваў. Цудоўнае пытанне, дзякуй, Зміцер. Мы тады уже па-навуковаму да яго падыдзем, а вось тэорыі лідарства 100гадовай даўніны сур'ёзна па-навуковаму казалі, што лідарамі нараджаюцца, гэта мужчыны пэўнай вышыні, пэўнай вагі, з пэўнымі здольнасцямі размаўляць, глядзець і гэтак далей. То бок это людзі былі ўпэўнены, што ну як бы лідар ты нарадзіўся ці як бы вось не. Чакайце, 100 гадоў даўніны вот тады гэта гучала? Так. Так мы ж, здаецца, пару гадоў таму гэта ад Лукашэнкі чулі. Не, вось. І як бы, а сучасны падыход, вось, як вы кажаце, да лідарства, ўсё ж такі ў тым, што так, натуральна, некаторыя людзі, магчыма, маюць больш здольнасцяў прыродных, але збольшага правільнымі метадамі і падыходамі навучыць кіраваць, навучыць не проста быць менеджерам, а менавіта лідарам, калі за табой ідуць людзі, а не ты ганяеш палкай, магчыма, в прынцыпе, кожнага. Паліна, цудоўны прыклад сапраўднага беларускага аптымізму, піша дарога і перадае прывітанне. Дзякуй. Я думала, што гэта з рэцэнзіі, а то просто з экрана. Я думаю, што ён яшчэ што-нибудь выкажа з рэцэнзіяй, але гэта не з рэцэнзіяй. І вот пра цудоўны прыклад сапраўднага беларускага аптымізма. І вось гэтыя вашыя словы пра навучыць быць лідарам, гэта таксама з гэтага беларускага аптымізма, ці это ж таки навукова пацверджанае? Навукова пацверджана. Я вось за гэтыя гады, асабліва пакуль пісала кнігу, і дзякуючы ёй мела магчымасць пажыць пэўны час у Вільні, вельмі часта будучы ў Варшаве, пра кафедры Варшавскага універсітэта, і мець блізкія цесныя зносіны з беларусамі, беларускімі арганізацыямі, інстытуцыямі, не проста назіраючы праз навіны ці Еўрарадыё, а маючы з імі непасрэдны кантакт, назіраючы за іх працай, як бы тут у мяне профдэфармацыя, я не магла выключыць прафесара, і ўсё адно я ў галаве то не аналізавала, назірала. Вось, і нягледзячы на ўсю як бы публічную крытыку шматлікіх урадавых і неўрадавых і нашых выгнанскіх інстытуцый, я увесь час толькі радавалася. Там нехто з кімсьці пасварыўся, не падзяліўся, а я усміхаюся, думаю, класна, людзі, вы ёсць, вы стварылі такі класны праект, і ён працуе. Ой, там камусьці не спадабаюсь. Так про вас ведаюць, то, што вы не спадабаліся, гэта знак якасці, што ёсць людзі, ёсць меркаванні пра вас, і значыць нешта адбываецца. То бок я пра пазітыў і аптымізм, але гэта не то, што проста я такі там шчаслівы чалавек і ўсім піс, а тое, што часамі трэба ад'ехаць на некую 1000 ці 2 ці 4 кіламетраў, каб паглядзець на гэта звонкі, сказаць: людцы, ўсё сапраўдна класна. Вы робіце добрыя рэчы, добрыя справы. І наконт падручніка, ці ён увогуле нам патрэбен, каму ідзе, калі мы там паедзем, так хаця б вось тыя інстытуцыі створаныя зараз беларусамі на выгнанні гэтай хвалі, я не кажу ўжо пра там гістарычны, так вось, калі ласка, адчыніце, пагартайце, вы там не можете ў коордынацыйнай радзе вырашыць нейкае пытанне, а у меня цэлы раздзел про то, як прымаць рашэнні, а яшчэ у меня цэлы раздзел про то, як кіраваць разам. То бок, ну, можа для вас гэта не спатрэбіцца, а можа ёсць, але прынамсі цяпер можна дзесьці паглядзець, пачытаць і не пагадзіцца. Чакайце, перш чым мы дойдзем до таго, як у коордынацыйнай радзе вырашаць нейкія там пытанні, праблемы ці дасцягаць узаемапаразумення, давайте мы паспрабуем вось карыстаюся нагодай, што ў нас такі дасведчаны чалавек, сама коордынацыйная рада, гэта інстытуцыя, гэта стварылі, малацы, хоць нешта, але стварылі, ці это ўсё ж такі от нейкае пятае кола у возе нашай, я не знаю, дыаспары, там дэмсіл, структуры, ўсё астатніе. Для чаго яна? Класна, я яшчэ адну рэкламу зраблю, не збіралася. Я зараз займаюся тэмай супрацьпрадукцыі, мы таксама, дарэчы, меліся магчымасць пра гэта паразмаўляць, але зараз яно ўжо ідзе ў друкаваны фармат, і я акурат таксама праз месяц еду ў Капенгаген размаўляць з выдаўцамі вось акурат на гэтую тэму, і там пра коордынацыйную раду вось так нармальна напісана 2-3 параграфы. Так што не ведаю, ці трэба ўсё сказаць, што там ёсць, ці ўсё ж такі заінтрыгаваць і сказаць: вось бачыце, зараз яшчэ... Нет, давайте не інтрыгаваць, таму што паедзеце і выдадзеце вы это праз там колькі часу, а выбары ў коордынацыйную раду вось ужо у траўні будуць з 11 по 17, а людзі да гэтага часу спрачаюцца: а навошта яна, а што яна робіць, а як гэта коордынацыйная рада там і тое, што яны там нешта абмяркоўваюць, уплываюць на наша звычайнае жыццё простых беларусаў. Вот вы можете адказаць? Так, ну, скажем так, вось не пазітыўна, а песімістычна.
у на самым горшым выпадку яно ўплывае так, як уплывае усе беларускі сход, які сядзіць у афіцыйным парламенце ў Менску. Мінімальна. Ну, неяк не вельмі такое аптымістычнае параўнанне, ведаеце ли. Ось, ну я про тое, што для звычайнага беларуса, які там займаецца штодзённа сваёй працай, ходзіць не ведаю, сям'ёй, адпачывае на выходных, ездзіць калі-небудзь на вакацыі, калі атрымаецца склад нейкіх грошай. Яны таксама не разумеюць, не адчуваюць фізічна, як сёння вырашае штосьці парламенцкі прототып лукашэнскага ўраду. Не, ну там зразумела, яны па імёнах не ведаюць тых дэпутатаў. Не, можа быць, і прэм'ер-міністра не ведаюць, як яго завуць, але яны ведаюць, што там, ну прынамсі, яны галасуюць за нейкія законы, па якіх потым беларусам даводіцца жыць, да. Нібыта жывем. Бо у нас ж ну да, а тут, да, а тут што? А тут у нас прынамсі мы па імёнах ведаем людзей. І што далей? Мы можам іх падтрымаць, мы можам іх пакрытыкаваць. І гэта нармальны працэс, і так павінен працаваць парламент. Слушайте, ну я могу пайсці куды-нибудь, дзе збіраюцца беларусы, і пры жаданні взять там сустрэць там латушку, умоўна кажучы, і пакрытыкаваць яго там вот. Для чаго мне яму яшчэ координацыйную раду ісці і ствараць для этого? Ну людзі ж придумали парламент для чагосьці, не мы. Ну давайте брытанцам патэлефануем зараз. Звонок у студыю. Брытанцы у сваёй краіне свой парламент, а мы тут што? Іх у нас свой. Свой, але ні краіны няма, што яны вырашаюць, якія яны там законы про краіну не разумею. Жывуць беларусы, жыве Беларусь, я так кажу паўсюль, дзе магу. Ну ж ёсць, я сапраўдная, ну пашчапай. Добра, вы-то сапраўдныя, а як на вас паўплывае тое, што там рашэнне, якое прымуць у координацыйнай радзе? Таксама як тое, што я кажу, што прымаць у Менску там паслязаўтра, але я прынамсі гэтых людзей ведаю, а калі не ведаю, магу даведацца, магу з імі пагадзіцца, не пагадзіцца, магу з вами зараз тут пасядзець, іх пакрытыкаваць. Ну то бок это нармальная інстытуцыя, а навошта яшчэ гэты парламент? Гэта рэпрэзентатыўны орган, вось і у нас рэпрэзентуе. Сапраўдны прафесор К. Вот, калі мы пераможам, новая Беларусь расквітнее, мы ўрэшце кінем. Так что і мы нарэшце кінем усі гэтую палітыку на плечы маладзейшых, то тады прапаную Паліне замуціць разам які-небудзь пазітыўны бізнес-праект, прапануе дарога. Да так, дарога, ты давай пытанні па тэме, а не пытанні пра тое, што ты там да, бізнес-праекты собираешься са спадарыняй прафесаркай муціць. Ну, адказала так, што нават і не ведаю, што как бы трэба разбірацца, аналізаваць, што ўсё ж таки ёсць, што няма у гэтай координацыйнай радзе для нас, але давайте вернемся да кнігі. Больш падрабязна ўсё ж таки пра што гэтая кніга? Давайте вот как бы так по разделах, по вот вы там писали графікі, там нейкія там яшчэ там, што я могу вот калі открыю кнігу, ну вот просто вот вы мне принесете, презентуете, я открою, зачитаюся, не заўважу, як прочитаю до конца, на наступны дзень, кажется, прачнуўся іншым чалавекам. Што гэта будзе за чалавек? Вось, і для таких, хто просто адчыніць, у мяне цудоўныя партнёры і цудоўны паралельны праект, які рэалізаваны ў гэтай кнізе. Я запрасіла шматлікіх беларускіх мастакоў паўдзельнічаць у афармленні гэтай кнігі. Так што калі там чорным па белым літары ўжо вам цяжка чытаць, калі вось яны не гартаюцца, бо гэта ўсё ж такі кніга перадусім будзе электронным выданні, так што усе паўсюль змогуць яе паглядзець і пакрытыкаваць. Вось, то хаця б просто пагартаючыце, вы пазнаёміцесь з беларускім пратэсным мастацтвам. Я спадзяюся, у вас будзе вельмі прыемнае вось знаёмства з гэтай часткай Беларусі. Вось, а калі вы ўсё ж таки вырашыце адчыніць і пачытаць, то я так скажу. Так можа для мяне банальная рэч, але вось Польша, ўжо Беларусь зусім цяжкі выпадак, і далей на захад, на ўсход по-рознаму. Ідэя дзяржаўнага кіравання трошки нямецкага падыходу, і так выглядаюць кафедры, і чым яны займаюцца, гэта перадусім юрысдыкцыя. Гэта законы, гэта розныя рэгламенты, і вось гэта лічыцца дзяржаўным кіраваннем. І людзі, якія вучацца на дзяржаўным кіраванні
у Польшы у Беларусі збольшага вучыцца як закон напісаць, як закон паправіць, што з ім можна зрабіць і ці нейкую глобальную палітыку распрацаваць. А амерыканскі падыход да дзяржаўнага кіравання гэта перадусім менеджмент, гэта базавыя рэчы, а гэта прыняццё рашэнняў, гэта як наняць людзей на працу, гэта як просто вось мы тут у нас ёсць там выдаткі і доходы. А як іх просто запісаць? Так было зразумела мне і майму там кіраўніку на працы. І так было зразумела чалавеку, які прыйшоў. І ось гэты прыклад таксама я люблю даваць. У гэтым сэнсе еўразвяз малайчын. Калі дзесьці вось у Варшаве ходзіце, бачыце новую будоўлю, таксама дафінансавана, напрыклад, еўразвязам і часткова мясцовым самакіраваннем, заўсёды напісана еўразвяз даў столькі 385 на забор і на цэмент. А вось варшаўскае самакіраванне прыгнала 3 тачкі, не ведаю, чаго шчэбня, так. І зразумела пра што? Вось просто глянучы. А у нас у сучаснай Беларусі, у наших міністэрствах і нават розных агенцтвах модна, і гэта правільна. Зараз мы жывем у эры адкрытасці дзяржаўных структур, вісяць бюджэты. І вось ты можаш взять і скачаць, нават там, не ведаю, бюджэт там школы маладзечна номер 2. Але я, як прафесар, які выкладае фінансы дзяржаўных устаноў, я не разумею, пра што там. То бок, ну вось так. То бок гэта у вас, у профессора, как бы там не хапае ведаў, ці там что-то там круцяць-муцяць, так, што незразумела? Неяк так, то бок там есть нейкія лічбы, там есть нейкія лінейкі, але глядзячы вось па дыганалі праз гэты бюджэт, і не могу сказаць, ніколькі людзей працуе ў гэтай установе, ні калі іх быў апошні раз ремонт, ніхто, колькі каштуе ацяпленне, зусім незразумелыя рэчы. А амерыканскі падыход да менеджменту, у тым ліку і грамадскіх устаноў, дзяржаўных устаноў, у тым вось такіх базавых пытанняў. Вы глядзіце на іх, як вы глядзіце на свою сям'ю. Вось мне трэба заплаціць сёння за электрычнасць, мне трэба сына завесці ў школу, і калі атрымаецца адкласнікі грошы, там паехаць у адпачынак, правильно? Вось такімі простымі рэчамі, якімі жывем кожны з нас. І таму я кажу, што аўдыторыя мае кніжкі, яна перадусім звычайныя людзі, бо я для іх пішу вось пра такое. То бок у меня там не прыклады, выбачайце зноў пра каардынацыйную раду, як хто распрацуе палітыку па нейкай сацыяльнай праблеме. А ў мяне прыклады, вось, разумееце, трэба заплаціць жыроўку, там, дзіцячы садок. Тое, што людзі ведаюць, а вось за гэты грошы там купляюць квіток на тралейбус. Як аднойчы, гэта было для мяне проста адчыніліся мае вочы, трапіла в Турына на вось акурат на практычны семінар, дзе нас 4 дні вучылі рознымі метадамі, як вылічваць тарыфы на камуналку. То бок, умоўна кажучы, дзякуючы вашай кнізе, ну і ўвогуле как бы распісваючы усе вот гэтыя нюансы, вы паказваеце людзям, што яны могуць навучыцца на такім, как бы так сказаць, прыватным узроўні вот гэтаму умоўнаму дзяржаўнаму кіраванню, каб разбірацца, як фармуецца бюджэт. Той же самае, я не ведаю, там твайго сяла, ці там школы, у якую дзіця ты возіш, ці там усяго астатняга. То бок гэта навука разбірацца, куды пайшлі мае падаткі, на што яны пайшлі і гэтак далей. Ці я так, спрашчаю? Не, вельмі проста, як наняць гардыробшыцу ў дзяржаўны тэатр. Ёсць нейкія правілы. Можна знаходзіць ровар, вось чым унікальнасць так званай беларускай мадэлі 30гадовай уже даўніны, тут мы спрабуем усё зрабіць унікальна, а ровар ужо ёсць, і ён ездзіць, тут дрэнна ездзіць, там у Нямецчыне 10 лепш ездзіць. І я просто паказваю ровар. І я вось не вучу нікому каго жыццю, я просто рассказываю, глядзіце, я вам ровар покажу, вось тут можна круціць педалі, можна разагнацца, даехаць. Хочаце, берыць? Не хочаце, можете ідці пеша. То бок там нема, у маёй кніжцы нема ніякай крытыкі, барані Бог, існуючай сістэмы. Але все ж таки, якога выніку вы хочаце, каб вот дасягнуць сваёй кнігай? Што вы бачыце там, как бы, как праграма «Максімум»? Праграма «Максімум»? Гэта цудоўна. Праграма «Максімум» это великая праграма «Максімум». Што як асвета ўсяго ўсіх грамадзянаў Беларусі ў дзяржаўным кіраванні, каб кожны ведаў, як наняць гардзіробшчыцу ў дзяржаўны тэатр. Так.
Так. Але праграма максімум, так, каб яна просто была і просто, такі, просто яна была ў наяўнасці, яна была там нават картатэцы, то, што калі б у кагосьці ўзніклі пытанні, было зразумела, дзе гэта паглядзець. Бо, разумееце, таксама там вялікая навуковая частка ў тым, што ў беларускай мове, напрыклад, няма вакабуляру, няма просто звычайных слоў дзяржаўнага кіравання, якія выкарыстоўваюцца звычайна там па ўсім свеце. То бок некаторыя словы мне прыйшлося там прыдумляць, пасля абмяркоўваць з калегамі і казаць, нічога, калі я вось гэта так назову. Прыкольна. Я размаўляла... Напрыклад? Ураднасць. Вось вучыце новае слово «ураднасць». Па-англійску «governance», паўсюль яно ёсць. Вось. Палякі таксама так трошкі з ім змагаюцца. Я да палякаў чаплялася, да польскі прафесор, кажу, вы «governance» перакладаце. У нас адзін прафесор кажа так, а другі так. Вось палякі, напрыклад, яшчэ слова адно не знайшлі. А у нас уже адно ёсць. Так што мы апердзілі ў некаторых пытаннях. Вот так вот. Наватвор, ураднасць. Так, под вельмі складаным нікам глядач ці глядачка нам пішу, я читаю пытанні, і у мяне такое подозрение, что гэта адмысловы чалавек, з якім вы дамовіліся, каб ён такія добрыя пытанні вам рыхтаваў. Спадарня прафесор, колькі патрэбна часу для беларускага менеджменту, каб новыя веды з вашай навуковай працы сталі нормай? Норма. Вось наконт норму і чаму я лічу, што ў Беларусі ўсё нармальна, таму што з беларусамі ўсё нармальна. У нас вельмі высокі ўзровень нарматыўны і этычны, і тут усе ведаюць. Вось, я не хочу паўтараць там банальныя прыклады пра здыманне тапку, стаць на лаўку на пратэсце, але у нас высокі ўзровень. То бок норма ёсць, тут пытанне не ў гэтым, пытанне ў тым, што кніжка паказвае, вось у цябе норма ёсць, она ў цябе ўжо сядзіць, а прыкіньце, так можна і рабіць у жыцці. Вось і ўсё. То бок не трэба штосьці прыдумляць, выкручваць, зноў-такі вся кніжка пачынаецца з раздзела прыняццё рашэнняў. Вось колькі спосабаў прыняцця рашэння ў сучаснай беларускай дзяржапараце на тэрыторыі Беларусі вы ведаеце. Як прымаецца рашэнне ў Беларусі? Як прымаецца? Па тэлефоне. Патэлефанавалі зверху і сказалі, трэба вот так вот, гэта пасадзіць, вось гэта прыняць на працу. Вось, а яшчэ ёсць нейкія метады прыняць рашэння? А які бы ў ідэале вы хацелі, каб прымаліся рашэнні ў Беларусі? І ў ідэале, калі там на нейкім нізкім узроўні, такім вот на базавым, то па нейкім там нарадзе сумесна, каб людзі выказваліся, каб было такое абмеркаванне. Вось класна. Некаторы просто кажуць, каб было эфектыўна, то бок там нешта розныя людзі па-рознаму бачаць на гэта праблему. Кажуць, трэба ўсё палічыць, ось там дзе пазітыўнае рашэнне, ці там больш прыбытку, ці тады такое выберем. А вы называлі вось калегіяльны спосаб, цудоўна. У кнізе 15 розных спосабаў прыняцця рашэнняў у дзяржаўных установах. То бок мы па факце жывем у выніках гэтых рашэнняў, якія установы прынялі. А яны іх прынялі, маглі забіць так, і яшчэ 15 варыянтаў, як яны маглі прыняць рашэнне. Сёння беларусы пачнуць лічыць тарыфы, разбяруцца, як это вот робіцца, а заўтра ім падавай правільны падлік галасоў. Вы вот этого вот хочаце, да? Так я кажу, шатаеце рэжым. Не, ён сам сябе шатаў. Адзін універсітэт, на які мінімальна ціснулі, праўда, это все наша айцішка і радыётэхналагічны і тэхналагічны універсітэт. То бок акурат з матэматыкай, з падлікамі, здаецца, у нас все нормально. У нас пытанні і тое, што застала рэпрэсаванае, барані бог, не гэтай сістэмы, гэтая сістэма просто катаецца на старых арэлях, гэта забарона крытычнае мышленне. Гэта зразумела. То бок, а задаваць пытанні мы можам палічыць. Я, дарэчы, сутыкаюся з гэтым з польскімі прафесарамі, вось калі я працую з кафедрай у Варшаўскім універсітэце, я не вучу студэнтаў, я не з ім, я з прафесарамі працую. Яны іх вельмі класная статыстыка, яны могуць сабраць геніяльныя дадзеныя з усёй Польшы, яны могуць вельмі класна палічыць, я так не ўмею. А калі яны пасля бачаць 3 лічбы выніка, яны завісаюць. Кажу, і які з гэта аснова? Яны могуць нешта складанае сказаць, я не разумею. Кажу, ребят, калі вы на 2 старонках напісалі, што вы знайшлі, я не могу, адным сказам, і яны не могуць сказаць. І вось я пра то, што нас вучылі матэматыку, а крытычнае мысленне нема. І гэта, дарэчы, розніца адукацыйных сістэм таксама. Мне дзеці зараз як бы вучацца і ў Амерыцы, і трошкі ў Вільні. У Вільні ёсць рэформа, але яны ўсё адно вельмі шмат нагадваюць яшчэ нашу беларускую школу. Дзяцей вучаць чыстапісанню, матэматыцы, вельмі добра. Але іх ідэя да канца года там вельмі прыгожа выводзіць літары. А калі на амерыканскую школу, іх яшчэ нават не вучылі пісаць, як це, пропісю, так?
Яны кажуць, а у нас мэта до конца году, каб дзіцёнак мог 2 параграфы напісаць. Хай ён на тэлефоне напіша, хай ён друкаванымі напіша, ну все адно, просто каб ён мог сфармуляваць думкі і выкласці іх на паперу. Ці на экран, на манітор, ужо все адно. Разумееце? А беларускі дзіцёнак будзе прыгожа в пропісе выводзіць. Дарэчы, вось я мне чамусьці вот как бы так трыгернула троху вось гэтае пытанне, якое мы цытавалі наконт таго, што калі прачытаюць вось беларускі менеджмент вашу кнігу з новымі ведамі, то колькі калі яна стане нормай. А я, ведаеце, прыгадаў тую гісторыю, якую вы расказвалі, якая яшчэ потрапіла у нашу з вами размову, у ідэю X, калі, да, і ў кнізе яна таксама ёсць, калі вы распавядалі про тое, што калі вы за мяжой скончылі, адвучыліся і атрымалі дыплом вось у гэтым па дзяржаўным кіраванні, вы паспрабавалі там у Беларусі вярнуцца і сказаць, глядзіце, у мяне вот замежны дыплом амерыканскі? Спачатку быў польскі, пасля амерыканскі, так. Ну вось ёсць амерыканскі дыплом, возьмеце мяне тут да сябе на працу у дзяржаўнае кіраванне. Што вам адказалі? Такого прэцэдэнту не было. А вот гэтыя людзі, якія з такімі вачыма глядзелі, як это чалавек атрымаў дыплом польскі, а потым амерыканскі і хоча свае веды і свае кампетэнцыі как бы прынесці ў Беларусь, і как такое можа быць? І яны, гэтыя людзі, вось возьмуць вашу кнігу і веды з вашай кнігі, каб на практыцы ажыццяўляць? Не, я хочу сказаць, што тут та размова, якую вы цытуеце, яна не была негатыўная, яна была разгубленая. Як бы, сэйце, ну, у меня ёсць дыплом, значит, я магу працаваць, я что-то, ну, як вы можете, так а як можем оформить? І это завес. Таму што волгоградскі дыплом мы ведаем, як оформіць. Можа, нават кіевскі ведаем, як оформіць. А што з гэтым рабіць? А яго не стракафікаваць? Як бы, это просто быў завес сістэмы. Вось. А яшчэ другі раз я спрабавала наняцца на працу ў акадэмію адміністрацыі, бо як бы, ну, па прамою моя кваліфікацыя дазваляе мне працаваць прафесарам у маім флорыдскім універсітэце, і па прафесіі я па правільнаму павінен працаваць в акадэміі адміністрацыі. Але ў іх кадравік фізік. Быў той час класны чалавек. Мы не маглі просто паразмаўляць пра базавыя рэчы, што я ўмею і ці ім гэта патрэбна. Ну, то бок вы гэта не пацверджанне таго, што яны не могуць успрымаць новыя веды. Яны не супраць, яны не ведаюць, што з гэтым рабіць. Вот і я про тое. Вот вы прынясеце, пакладзеце там, я не ведаю, адміністрацыю там лукашэнкаўскую, ці хто там будзе далей, Коля Лукашенко кіраваць этую кнігу, а яны скажуць, а мы не ведаем, што з гэтым рабіць. Таму у мяне ёсць цэлая серыя прыгожых малюнкаў. Типа коміксы пагартай, да? Так, там ёсць рэальныя рэпрадукцыі беларускага сучаснага мастацтва. Яшчэ раз дзякую усім аўтарам, які далучыўся паваланцёрыць у гэтым праекце. Гэта ўсё валанцёрскі праект, гэта ўсё бясплатна, праўда, ніхто за гэта нічога не атрымоўвае. Вось, але яшчэ ёсць таксама графічны дызайнер, які вось зрабіў 40 табліц і всякіх, у тым ліку з дапамогай AI, простых візуальных малюнкаў, зноў-такі, калі літары ўжо не заходзяць, і мы працуем там у фармаце тиктока ці гарталак Інстаграма. Вось для тых, хто інстаграмны, то там ёсць 5 малюнкаў, якія можна паспрабаваць па дыяганалі паглядзець таксама. То бок яна на розныя ўзроўні. Пасля у меня ёсць вельмі класна, я хацела пасля кожнага раздзела, не атрымалася, наконец практыкаванне. І ведаеце, што там? Там маленькія кавалачкі тэксту нашай мастацкай літаратуры, беларускай і таксама польскай, бо Пясецкі ўсё ж такі польскі аўтар. Вось, хаця, конечно, я чытала яго па-беларуску. Нейкі ідэі, які трапна пасуюць, апісваюць сітуацыю Беларусі, просто вось пачытаць і сказаць, вось, а што гэта сітуацыя рабіць? Вось, так што яшчэ можна для тых, хто таксама ніяк можна пазнаёміцца пры нагодзе з мастацкай літаратурай у маёй кнізе. Ну вось цяпер відавочна, што Лукашенко імкнецца захаваць свой рэжым. Ну вот, відаць, праз перадачу ўлады Колі ў тым ліку. І піша, прачытае Коля кнігу, і Беларусь расквітнее пры такім мудрым кіраўніцтве, ну і пры вот дапамозе Паліны Прысмаковай у тым ліку. Я думаю, я спадзяюся, і я гэтым ганаруся, бо я думаю, ўсё ж такі можна ганарыцца нейкай працай, якой ты замест столькі гадоў, што Коля зразумее, што там напісана. Вось гэта была ідэя, там напісана ўсё вельмі проста. Ну і Беларусь расквітнее, ці ўсё ж такі вось сістэма дзяржаўнага кіравання на сёння пабудавана ў Беларусі так, што нават калі яны гатовыя прыняць, то как бы
не факт что атрымаецца. Я думаю, што просто у тым выпадку вось як бы не пра цяпер, а там калі там будзе вялікі суд, ці як ён завецца да канца жыцця, ці на небе, ці ўсё ж таки на зямлі, уколе не будзе магчымасці сказаць, а я не ведаю. То бок, не хочаце, не чытайце. Але сказаць, што нам не далі, ўжо просто будзе немагчыма. Як і ўсім астатнім, тому што вось мы даем вам зараз інфармацыю про тое, што такая праца, такая кніга у электронным выглядзе ўжо, у друкаваным выглядзе хутка будзе, яна ёсць. І варта чытаць, каб разбірацца у тым, тому што мы так кажам, мы там прывыклі, сістэма дзяржаўнага кіравання, і ў галаве адразу шчолк, это нейкія там міністры, это нейкія там высокія чыноўнікі, але гэта ж не зусім так. Не, а у меня троллейбусное депо, у меня станция пожарная, правда, поликлиника, все знакомы с поликлиникой. Я про то, с чем мы контактуем кожны день. Вот так само питание одно з моих самых любимых, оно в книжце, на всех моих лекциях. Яка, назови 3 доброты, давай с тобой спробуем, Вітер. 3 громадские доброты, які ти користаєшся кожен день. Ти прочнувся, і перші 3 громадские доброти, які ти скористався. Ну, в сенсі, куди схадзіў, ці вот як это? Ну, вось вы прачнуліся з раніцы, спадзяюся, і на вас грамадскія паслугі даброты сыплюцца з усіх бакоў. Вы нават не сабе не уяўляеце, што вы ж не просто прачнуліся там у кватэры ў сваёй спальні, вы праснуліся ў сістэме, ў горадзе, ў краіне, і вы карыстаецеся вось тут і цяпер, нават яшчэ вочы не расплюшыўшы грамадскімі дабротамі. Ну, найперш, это, безумоўна, для того, каб пайсці там памыць твар, гэта вот табе сістэма водаканала і гэтак далей. Каналізацыя. Добра, хорошо. Потым кавы папіць, это значыцца, трэба ўключыць каву-машыну і гэта электрычнасць там. Ну, так, калі яна не прыватная, бо у заходніх сістэмах маліся ўжо прыватная, але окей, у Беларусі ўсё ж таки электрычнасць яшчэ вельмі шмат задзяржаўленая, манаполістычна. Так, і яшчэ? Ну, я не ведаю, потым едзеш на працу, едзеш грамадскім транспартам. Напрыклад, калі гэта не прыватны таксок. Нормально, калі гэта не болт, так? Ну, так. А я вось другі раз, я прачнулася, а мне на галаву бомба не упала. Бяспека. Гэта грамадская даброта. Я пайшла спаць, ведаць, што на мне на галаву не зваліцца. Так? А я проснулася і вдихнула паветра. У Варшаве часамі можна вдихнуць і выдохнуць і паглядзець тэлефон, якая забруджанасць і што дзяцей сёння на пляцоўку лішнюць. А гэта грамадская даброта, а мы ў гэтым жывем. Пасля, конечно, натуральна, вось гэта там вада, гэта далей. Але ёсць нейкія рэчы, якія просто настолькі вакол нас, і мы пра іх нават не думаем, мы нават не думаем пра дзяржаву, пра сістэму, пра то, што хтосьці ж там сядзіць і пільнуе бяспеку над твоей кватэрай. Хтосьці там сядзіць і адказвае за ўзроўні забруджанасці, за кантроль паветра, далей. А людзі ёсць, яны працуюць над гэтым кожны дзень. Так, ну што ж, было пытанне яшчэ, мы так ужо паціху набліжаючыся да заканчэння нашага стрыма, пытаюцца, ці будзе прэзентацыя кнігі ў Вільні? Будзе прэзентацыя кнігі ў Вільні. Хутчэй за ўсё будзе нейкая супервялікая кавярня, каб магло зайсці больш людзей. Я не хочу прэзентацыю рабіць в універсітэтах і не хочу там фармальную з гальштукам, я вось хочу ў нефармальнай абстаноўцы, каб можна было пасядзець, выпіць кавы, можа піва, таму я думаю, тут в гэтым сэнсе вельмі добрая лакацыя. І просто вось так, як мы з вами пагутарыць на вось такія банальныя рэчы штодзёншчыны і все ж таки зразумець, наколькі яна звязаная з сістэмай. І што сістэма гэта не толькі там каардынацыйная рада ці міністэрства замежных спраў РБ. Сістэма, яна паўсюль, яна ва ўсім. Яна ў тым, ці ёсць электрычнасць, ці ёсць паветра, яна ў тым, проста яна паўсюль навокал нас. Ці вось дрэва сядзіць у вас каля офіса, але таксама хтосьці пасадзіў, разумееце? Сістэма. Слухайте, ці магчыма пабудаваць сваю нейкую сістэму такога, ну, умоўнага, конечно, дзяржаўнага, але кіравання для дыаспары? Ось мы беларусы замежжа, мы выкінутыя з краіны, але мы хочам, каб ўсё ж таки нас нешта яднала, каб мы не размываліся і не разыходзіліся канчаткова там па розных сваіх там норках, там польскіх, амерыканскіх, канадыйскіх і гэтак далей. Вот гэта магчыма такое стварыць? Магчыма. Зноў-такі, калі казаць толькі пра новую хвалю дыаспары пасля 2020 году, вельмі шмат створана інстытутаў, і яшчэ раз усім дзякуй, і не слухайце тых, хто кажа, што нешта у вас не атрымалася, ўсё атрымоўваецца, кожны праект, кожная падзея, гэта ўсё наше нацыянальнае дасягненне. Вось. І мы гэта, і большасць людзей рабілі на
вопыце папярэднім, што яны мелі ў Беларусі, ці на вопыце набітых шышак, ці на нейкай інтуіцыі, што можа трэба паспрабаваць неяк інакш па наіцію, так это здаецца. А зараз ёсць магчымасць просто перайсці на наступны ўзровень. То бок тыя, хто выжылі і выплылі і працягваюць існаваць, могуць як бы зрабіць апгрейд і ўжо перайсці ў больш прафесійнае русло. Вось. Ну, галоўнае, каб было жаданне рабіць апгрейд, а то кажуць там, што некаторыя ўжо там забранзавелі, закасцінелі, не хочуць нічога мяняць. Дарэчы, наколькі вялікае прынцыповае адрозненне сусветнай практыкі ад Беларусі ў разбудаванні дзяржаўнага кіравання? Цудоўна. Я учора зайшла трошки на Белсат вельмі хутенька, і там ось не хапіла часу это распавесці. Вось. Ну, мы ж лепей Белсат. Цэлы эфір, так. Ідэя ў тым, што нейкім такім магічным чынам, не будзем паказваць пальцам, Беларусь апынулася дзюркай у цэнтры Еўропы у тым, што нават Пуцін і вся расійская сістэма, вось тут до 20-х гадоў, зразумела, што ўсё класна, ёсць сябры, ёсць там нейкія сватаўство, не ведаю, правда? То бок Пуцін стварыў сістэму і людзей, на якіх эта сістэма трымаецца, яна трымалася на іх кантактах, яна не трымалася на прафесіяналізме, правда? Кумаўство і карупцыя. Ну, я не люблю слова карупцыя. Кумаўство нармальна. Вось, нічого дрэнна ў гэтым няма, калі так разабрацца. Пытанне, што ты з гэтым робіш далей. Вось. Але ў пэўны момант тему хтосьці падказаў, ці ўсё ж таки ён зразумеў сам, сістэма, которая створана на часовасць, яна на кумаўстве вельмі класная, а сістэма, якая створана на заўсёды, а Пуцін ўсё ж таки будуе сістэму на заўсёды, правда? Нармальны імперскі падыход. Яна не можа на кумаўстве працаваць, і не хапае прафесійных ведаў. І вось ён у 10-тыя ганяў усіх губернатараў, які таксама па адукацыі фізікі-ядзершчыкі, можа хтосьці яшчэ, абавязкова пад прымусам на выходныя, на ўсіх там самалётах, верталётах, там з Якуціх і так далей, на абавязковае павышэнне кваліфікацыі, каб все атрымалі дыплом дзяржаўнага кіравання магістратуры. І выклікаў прафесараў ЗША, з Англіі і з Нямецчыны, самых вось выбітных, каб гэтыя людзі чыталі ім лекцыі, расказвалі, як працуе дзяржаўная сістэма. Я просто пра тое, наколькі мы дзюрка. Вось, што нават наш усходні сосед у пэўны момант зразумеў, што як бы нават для сваіх карыслівых мэтаў прафесіяналізм у гэтай сістэме павінен быць. Да, і давайте все ж таки думаць, што мы калі і дзюрка, то ад бубліка, а не якая-небудзь яшчэ, вот, каб вот не было такіх асацыяцый. Ці магчыма без падатковай сістэмы стварыць больш устойлівыя сувязі паміж беларусамі і наяўнымі арганізацыямі, органамі, інстытуцыямі за мяжой? Абсалютна. Гэта слово здаецца дабрачыннасць. Мы вучымся гэтаму. Яна для Беларусі даволі новая, не в сэнсе гістарычным, але пасля знішэння усяго дабрачыннага за апошні 100 з нечым год. Вось мы нанова вучымся, што такое падзяліцца капіталам, які ёсць прыватны на грамадскія мэты. І я думаю, што мы вельмі паспяхова гэта робім. Зразумела, цяперашняя сітуацыя з байсолам, на жаль, як бы рэсурс шмат у каго сяк і гэтак далей, бо знікла толькі адзін элемент, бо калі мы глядзім на сістэму фандрайзінга, ёсць элемент патрэбнасці тут і цяпер. Вось патрэбнасць тут і цяпер яна як бы ўжо выгасла, але там яшчэ 10-15 пунктаў, чаму людзі могуць і будуць займацца дабрачыннасцю, не глядзячы ні на што. Вось. То бок пік зняўся, але цяпер ідзе проста звычайная нармальная праца, якая і была до 20-го, якая была і пакаленнем міграцыі 50-х і гэтак далей. Просто вось стабільнае веданне, што, скажем там, так, правда, 10% майго заробку ідзе на Беларусь. Ну што ж, вось гэтую навуковую працу, але, як кажуць, працу для чайнікаў, не, для імбрыкаў, да? У хуткім часе можна будзе скачаць, калі гэта электронная кніга, альбо набыць, калі гэта будзе папяровая кніга, і ўсё ж таки падвысіць сваё разуменне таго, як гэта вось усё у дзяржаве працуе, і самому паспрабаваць, можа быць, таксама зразумець і далучыцца. Ну, дзесьці, можа быць, пакуль што віртуальна, але са спадзяваннем, што калі мы вернем і вернем сабе сваю Беларусь, то там можна будзе ўжо гэта ўсё на практыке ажыццяўляць. Сачыце за нашымі абвесткамі, калі будзе прэзентацыя кнігі і сустрэча са спадарыняй прафесаркай за куфлям піва, то мы вам дадаткова паведамім. А пакуль што на развітанне такое не па тэме пытанне. Пытанне пані Паліне.
ці святкавала яна радуніцу і калі апошні раз сустракалася з Івонкай? Цудоўна. З Івонкай я размаўляю вельмі часта, апошні раз натуральна з нагоды юбілею. Вось, пабачыцца цяжка. Я думаю, што восень, бо у нас будзе сесія Рады БНР чарговая, якая збіраецца раз на 3 гады. Вось. Радуніцу, вось гэты джет-лэг. Я вельмі хацела, але пакуль я прачнулася 8 вечара, ўжо было нікуды. Так што яна была ў маім сэрцы, у маіх думках, і спадзяюся, што мае сваякі мяне пачулі. Дзякуй вялікі. На сёння мы развітваемся і дзякуем спадарыні прафесарцы за тое, што яна падзялілася з намі сваімі ведамі і развагамі і павучальнымі графікамі. Сачыце за рэкламай, будуць сустрэчы, ну і можна будзе набыць кнігу. Дзякуй вялікі. Дзякуй вам. Жыве Беларусь. Жыве вечна.